Ну, я б не сказала. Я могу шмат што выдаць гэтай дзеткай. Паглядзіце на гэтага маладога чалавека. Мне здаецца, нармальна выглядаю, Выдатна выглядаеш, Петя. Таму Ну, колькі ты п'еш? прикольна папіць прасека, прикольна папіць часам коньячку. Якія дзяўчаты найлепшыя? Нет! Верность! Верность! Ты такі ху-ху. Стоп, стопэ. В моем сердце дырка. Цікавы выпадак у цябе быў. Ты даваў канцэрт у філармоніі. Твои бацькі арендавалі залу. Гэта быў першы канцэрт, так, адзін з Да. першых. Яны вельмі мяне падтрымоўвалі ў той час. Што я хочу сказаць, цікавы выпадак. Ты калі спяваў, твой бацька так яго перапаўняла пачуццё гонару, як я разумею за цябе. Ён выскачыў на сцэну і выхнуў у мікрафон. Гэта мой сын. Гэта мой сын. Так, так. Што ты адчуваў у той момант? Ну, ведаеце, это былі першыя пачаткі. Атрымалася так, што я заўсёды таксама сваю дочку пытаю, чым ты хочаш займацца? Ужо з гэтага ўзросту, ёй зараз 7-8 годзік. Я вырашыў у 15 год канчаткова, што буду займацца музыкай. І бацькі мяне падтрымалі. Першых некалькі канцэртаў, першы канцэрт наогул маці проста паклікала сваіх пацыентаў. Бацька абтэлефанаваў іх усіх. І яны знялі філармонію за свае грошы і паклікалі гэтых людзей. І я проста граў на раяле і круто, прикольна, я вельмі гэта ўдзячны. Потым я ўжо пайшоў у жыццё, але гэтыя першыя крокі яны мне дапамаглі. Так. Вельмі важна любіць свайго дзіцёнка. Калі ў цябе верыць твой блізкі чалавек, а не верыць увесь свет, ты парвеш просто все, ты праб'еш любыя сцены. А калі ў цябе не верыць весь свет, а не верыць твой тата, мама, там, жонка, блізкі чалавек, вельмі цяжка. Как вам музло вообще, ЛСП? Ну, по-честному, по-честному. Я в курсе. Папа в курсе, вот это ответ. Ну, все мы понимаем важность и значение серьезной музыки, но миром правит легкая. Табе калісьці казалі, што Петя, у цябе нічога не атрымаецца. Ну, шмат разоў казалі. Ну, той час, там, калі мне было 18, 17, 19 год, я не вельмі стройна спяваў тады. Яна мяне чакае. Гэта цяжка ведаць. Гэта можна толькі адчуваць. Граў на піаніна я ўжо окей, але працай, я дасягнуў поспеху працай. Я шмат займаўся, рэпетаваў, практыкаваў, сядзеў гэта практыкаванне там это все як бы развіваецца. Звязкі это таксама як мышцы. Людзі ходзяць у спортзалю і качаюцца, а я качаюся вось тут. І у мяне апарат у вельмі добрым стане, я магу шмат што выдаць гэтай дзеткай, вось, і паказаць, што і як. Ты на вышыні 100 000 міль, на сэрцы поўны штыль, дзе мой дом, вядома, толькі караблю. Перадайце жонцы, як я люблю. Людзі шмат што кажуць, яны пастаянна будуць казаць табе: не, ты не зможаш, не. А чаму? Таму што ім казалі, што ты не зможаш. І зноў ж такі, з гэтага дзіцячага пакою пачынаюцца ўсе праблемы. Ты ў дзяцінстве казаў, што быў батанікам і задротам? Ну, такім так. І за дзяўчатамі не бегаў? Не. Калі табе сарвала дах? Ну, сарвала дах, слухайце, ведаеце, чалавек – гэта як планета. На планеце ёсць джунглі трапічныя, ёсць пустыня Сахара, ёсць Антарктыда, ёсць Арктыка, ёсць Сібір, ёсць сопкі Маньчжурыі, ёсць Амазонка. І у кожнага на нашай планеце ёсць нейкія месцы. У мяне на маёй планеце ёсць рок-н-рольнае месца, ёсць нармальнае. Я выбіраю нармальнае. Але часам мой самалёт прылетаў на маёй планеце праз рок-н-рольнае месца. Гэта, мне здаецца, у кожнага чалавека. Просто пытанне, наколькі глыбока ён улетаў у гэты фронт, туды, в гэты тайфун. Я помню, что Новый год я встретил, в моей кровати появились две непонятно откуда девушки. То есть я проснулся, привет, вставай, то есть, и вот у меня было очень интересно Новый год.
Ну, как я его встретил, так я, в принципе, его провожу. Мені просто цікаво, от твоє перше кохання, як це здарилося? Ой, Коли ти перше- зрозумів, перше що можеш кохання. кохати? Была такая девчина, она была молодшая у школе, Саша ее имя было. Я так хотел ее запросить в кино, але мне так, я так боялся до нее подойти. И я ее запросил на фильм. Была зима, ось, і я пам'ятаю, були вакації. Все було в снігах, і задуло нашу хату, і треба було, а машина у гаражі стояла. І я кажу, батька, завези мене на рандку, першу, коротше, ось на гэту сустрэчу. Я йду, батько такий, блін, ну все снігом задуло, ти куди? Мінус 20 було. Мінус 20, і снігом задуло. І я пішов з лопатой, ну как... Сам? Ну, любов, ну це ж така щира штука. Це така моцна. Я зараз сьогодні узгадую, як це перше почуття. Вони такі світлі, такі чисті, такі криштальні, такі пригожі. І це був фільм «Сокровище нації», такий був. Ну, така комедія, ну, не комедія, це не чекайте, це ну, такий пригодницький фільм, який там дивний, з вельми дивним змістом, але там не в этом була справа. Справа була ось в цьому акті. І вона прийшла, а вона там слухала Корн, все таке. Я там Шопена люблю, Бетховена, а вона Корн. Вона вся така, шук, фіолетові волоси. А вона ще прийшла, у курточка така була на мінус 1, а мінус 21 було, 22-20. І я, коротше, і ми сидимо, і я пам'ятаю, як я просто на протягу 40 хвилин, ось, это было, ну, эта рука, и она вышла с хуткостью. Это только можно было зафиксовать на камеры. Ну, потому что и это у меня атрымалася зрабіць першы раз, потому что я вельмі сентиментальны і эмоцыянальны чалавек. І для мяне гэта пачуцце, гэта высокая штука. І я памятаю, гэта першае, гэта дорага, гэта каштоўна. І вона тебе не адштурхнула? Не адштурхнула. Навошта ты жаніўся? Ну, тому что любил, закахаўся. Мне было 20 год. Шчыра. Я живу па шчырых пачуццях. Ну, ці ти... Часам это шчырыя пачуцці, яны вельмі рок-н-рольныя, но ну, это так. Ну, ці ти быў гатовы тады да сямейнага жыцця? Так. Чаго ты чакаў? Я чакаў жыцця дзвіжа, рок-н-рола і кахання, любоўі, падарожжаў, жыцця. А сапраўднае жыццё гэта ўсё. Гэта і любоў, гэта і секс, гэта і падарожжы, гэта і грошы, траты, падзенні, узлёты, ўсё. Я не хачу быць у парнічку. Я заўсёды выходзіў з зоны камфорта. Таму што у бацькоў ужо дзяцінства было ў беднасці. Юнацтва было на хаце з бацькамі вельмі так добра. І все мне казалі потом, ты што, вар'ят? Ты з'язджаеш так? Выйграў стыпендыю, паехаў вучыцца за мяжу, маючы невялікую суму ў кішэнях. І з'ехаў ад бацькоўскай хаты, дзе ёсць усё. З'ехаў з зоны камфорта і ў Аўстрыі, калі вучыўся, працоўваў газонакасільшчыкам, драіў унітазы, працаваў у гатэлі прыбіральшчыкам. Круто. Чаго ты хацеў? Я хацеў дзвіжа, хацеў жыцця, хацеў пазнаць, хацеў досведу. Я не паехаў у Польшу, куды паехала большасць аднакласнікаў маіх, тому што гэта зона камфорта. Я ўжо ведаю польскую мову, я ведаю Польшу, мне гэта не цікава. Я хачу туды, дзе я не быў, я хачу там, дзе я не ведаю, я хачу тое, што новае. І я так буду жыць усё жыццё. Но пры гэтым ёсць канстанты, якія... Цябе трымаюць? Ну, канешне. Так. Што мне цікава пачалося пасля... Мы яшчэ вернемся да сям'і, да бацькоўскага і гэтак далей. Але я таксама хацела спытаць пра той перыяд, калі ты развёўся з жонкай. Ну, было такое. І ну, вось быў перыяд, я так разумею, свабодны абсалютна палёты твайго. Бывало рознае. Што цябе адбывалася ў гэты Ну, час? слухайце, ну, адбывалася рознае, я ж кажу. Я сеў, выйшаў з свайго Боінга метафізычнага і сеў у вельмі хуткасны знішчальнік. І на звышгукавых хуткасцях палётаў па гэтай планеце. Ну, у цябе былі дзяўчаты, алкаголь, правільна я слухайце, разумею? это ёсць усіх, просто мала хто пра гэта кажа. Ну, як бы ўсё у такіх... Насамрэч нічога такога страшэннага не было. Ну, ўсё было жыццё. Спробы, але гэта ўсё такое. Акурат у гэты час ты здабыў славу такога героя-любоўніка. Гэта распыл усё. Ну, бачыце, сітуацыя такая, што людзям сёння падабаюцца такія рэчы, але я не бачу нічога. Гэта проста жыццё. Якія дзяўчаты найлепшыя?
Дзяўчаты найлепшыя тыя, якія ведаюць, што такое сапраўдная любоў. Раскажы, як ты вярнуўся да жонкі, як яна табе ўсё даравала? Ну як даравала, бачыце, ну гэта... Што ты зрабіў, каб яна ўсё забыла? Не, ну як, Ну 4 гады прайшло, правильно? Ну так, не, ну як, мы не то, што у нас так все вельмі проста жыва. Я як фактычна і заўсёды быў побач. Мы ж разам выхоўвалі дачку, і мы побач як бы былі. А потым проста некаторыя моманты адпусціліся, і ўсё, і перарасліся, перайшло ў новую стадыю. Ну, Пра раскажы, іншыя рэчы якую? не раскрыта таямніца. Я думаю, што лепш пакінуць некаторыя рэчы, каб яшчэ былі на будучае. З гадамі ты выстаўляеш прыярытэты. І я ўжо тады разумеў, што гэта каштоўнасці, дзякуючы выхаванню і дзякуючы, дарэчы, выхаванню ў касцёле, таму што я чалавек заганы, грэшны, але я веруючы чалавек. І у тым ліку каталіцкі касцёл даў мне фундамент вось гэтай канстанты, якая непакалебімая проста. І я хістаўся, але мой дом выстаяў. Ветры, дулі, грозы, але фундамент быў моцны, дзякуючы гэтай духоўнасці. І таму... Ты згадаў пра каталіцкую царкву. Ну, цябе сапраўды, я чытала, што нават перад ежай маліліся ў тваім родным доме, так? Так, і я таксама пастаянна. Все мои там пацаны пацвярдзяць, што я не магу, я заходжу ў воду, я раблю знак крыжа, і калі я нешта ем таксама. Гэта моя традыцыя, гэта моя такая, гэта шчыра, я там, ну, это раблю, можа, ціхонька, я там не дэманструю гэта, але не саромлюся гэтага, гэта моя штука, гэта моя традыцыя, моя сям'і, я яе буду трымацца, я так вучу сваю дачку. І маю надзею, яна будзе вучыць сваіх дзяцей, ну, это як яна ўжо захоча. Всё любоўю, ніякіх прымусаў. Ты казаў, калі з'ехаў вучыцца ў Аўстрыю, пасля ў Італію, што цябе заўсёды цягнула дадому, таму што дома цябе любілі. Так. Цябе сустракалі з аэрапорта, вялі ў рэстаран, і гэта заўсёды было такое сын свята. прыехаў да хаты. Ну, это же круто. Так. І я таксама да сваіх дзяцей так буду ставіцца. Это любоў, гэта моцнасць, гэта цябе любяць, чакаюць. І хто? Самыя блізкія твои людзі. А калі твае самыя блізкія людзі, я казаў, цябе не чакаюць, ты адчуваеш сябе знішчаным, разбітым. У 22 гады ты страціў маці? Так, так. Як твоё жыццё змянілася пасля гэтага? Ну, выпрабаванне, канешне, таму што маці для мяне была не толькі маці, але і сяброўкай, і была і доктаркай. Я раюся з ёй, што піць, што не есці, што, як, дзе. Бо яна была доктаркай такой, да яе людзі з усяго былога, які называю, былога СНД, вось прыязджалі. Почему так много сов? Мамка моя была доктором, и она также занималась, кроме терапии, была терапевтом иридологией, наукой, которая изучает глаза. То есть, а сова это... То есть она смотрела радужки глаз? И видела, да. Какая болезнь у человека? Да, она ставила диагноз. В том-то и дело. Страта была великая, але цікава, што вера, акт веры і ў духоўнасць, і ў будучыню не пахіснулася. Шмат хто пасля смерці блізкіх кажа, вось, калі бы быў Бог, няма гэтага ўсяго, он бы не забраў у мяне маіх блізкіх, яны не заслужылі гэтага. Я аналізаваў, шмат праводзіў такіх медытацый. Асабліва цяжка было, калі я ішоў па сходах, падымаўся ў залю, калі прывезлі яе, яна ў зале ляжала, калі блізкія пачалі сходзіцца, каб развітацца. У нас у каталіцкай традыцыі, таксама у праваслаўных, мяркую, што труна ляжыць у пакоі. Як я гэты момант перажыву? Я памятаю, я падыходжу, адчыняю вочы, бачу, яна ляжыць, я разумею, што гэта ўжо не яна. Это цела. І змест таго, каб атрымаць нейкі там трэш перажывання, я наадварот яшчэ углыбыўся у веру, ў духоўнае жыццё, што ёсць душа, і што я бачу, што гэта цела маёй мамы, гэта не яна. У які моманты табе яе найбольш не хапае? Часам вельмі. Ведаеце, момант такі на ўсё жыццё, калі ты разумееш, што ты больш ніколі не сустрэнеш чалавека. А гэты чалавек, это быў для мяне самы блізкі. Калі ты разумееш, што ўсё жыццё ты ніколі не пабачыш і не паразмаўляеш са сваёй мамай. Той, хто цябе нарадзіў у гэты свет, той, хто навучыў цябе любіць. Яна дала мне фундамент вельмі моцны, маральны. І нават калі я там рок-н-роліў, ўсё роўна я вяртаўся, таму што я разумею, што гэта ўсё пыл. Як мастак, як музыка, мне падабаецца ў шкуры іншых людзей
І там, якби, і це одна, до речі, з причин рок-н-ролу. Мені було цікаво, як ботаніку у свій час, що переживають ті, хто там Ну, було цікаво. Я гэта паглядзеў, прикольно, але не. Ёсць больш... Да, можа быць маё, но ёсць больш канструктыўныя рэчы просто. Раскажы пра свае карані. Так. Кім ти себе визначаєш? Да? Як це до тебе прийшло? Коли ти зрозумів, що ти білорус? Тому що білорус ти, накольки мені відомо, тільки на 25%. Розкажи цю історію цудовну у мене з боку маті, моя маті, тата, і він літовіс, Бурба, прозвище, і він якби балтського походження. Потім її, якби, мама мами, яна полька, бо там былі людзі, якія прыехалі ў міжваенны час з Польшы сапраўднай. Тата расеец, таты мама беларуска. Таму атрымоўваецца 25% балт, 25% беларус, палякі, расеец. Але як у тебе этой крові змагаліся внутрі? Балтская кроў, я вам скажу, вельмі добрая. Она падмешана так вельмі сакавіта. Вось. Так, это круто. Чым больш... Я люблю рознасці. Вось людзі кажуць, я люблю цябе, таму што ты такі падобны на мяне, мы такія падобныя. Да гэта не прикольна. Камусьці можа прикольна, но гэта нейкі ананізм, прабачце. Я бачу прыгажосць, калі разнастайнасць. Вось мы з жонкай вельмі розныя людзі. І ў гэтым прикол. А чым вы розныя? Што ты такі ху-ху? І яна вельмі спакойна. Так, і гэта ўсё у гэтых вось хвалях. І я люблю рознасць. І таму гэтыя розныя моманты, гэта прикольна, гэта разнастайна. І гэта прыгожа. Як ты зразумеў, што беларус? І мне, як, бачыце, перш за ўсё таксама. Мне, дарэчы, спадабалася мітрапаліта Кандрусевіча. І я стараюся быць хрысціянінам. Гэта, мне здаецца, мацнейшае. Калі мы зараз трэба любіць, паважаць свае карані, ведаць. Я вось жыву ў Беларусі, у меня беларускае грамадзянства, я люблю Беларусь, паважаю, лічу сябе беларусам, але перш за ўсё, вартасна быць чалавекам, асобай. І для мяне, напрыклад, таксама вось хрысціянскія каштоўнасці, звыш над нацыянальнасцямі. І, напрыклад, там музыка, духоўнасць я ставлю, для мяне не важна, ён канадзец, ці ён там намібіец, ці анголец, ці новазеландец, але пры гэтым апрыёры любіць сваё. Это, дарэчы, праблема, асабліва нашых зямель. Любіць сябе, сваё. Любі бліжняга свайго, як самога сябе. Гэта нават запаведь, так? І гэта моцны момант. Просто ты калісьці казаў інтэрв'ю, што адчуў сябе ўпершыню беларусам у 14 год. Это я ведаеце, як калі так вось ты... якби, это такія юнацкія парывы, і так яно і ёсць шчыра, таму што я просто зразумеў, стопэ, як кажуць, я жыву ў гэтай краіне, там была нацыяналізаваная, і ўсё гэта уклалося, і, канешне, сфармавалася нацыянальная ідэнтычнасць. Фактычна, ты кажаш зараз, што ты беларус, таму што ты жывеш у Беларусі. Вось калі заўтра ты перайдзеш у Польшчу, ты скажаш, што я паляк. Я все равно буду беларусам. Nie. Ja będę Białorusinem. Nie będę się tego wstydził nigdy. Просто что... Але гэта не так важно ўсё. Я духоўна перарос. Это, я беларус. Там, Прайшоў гэты перыяд. Не, ёсць рэчы больш важныя. І таму тады просто так сябе, таму што у мяне сфармавалася, штука канчаткова такая добрая. І, дарэчы, дзякуючы польскаму ўплыву. Таму што я быў выхоўваны ў польскай традыцыі, у польскай школе. І я просто разумею, вось як палякі, круто. Хто ты jesteś, Polak mały, які знак твой оржаў бялы. І з дзяцінства цябе просто на гэты патрыятызм, і гэта так шчыра. У мяне была класная кіраўніца пані Данута з Бydgoszczu, właśnie Bydgoszcz, вось место ў Польшчы. І, карацей, яна такая была шчырая, яна была такая сапраўдная. І гэта працуе. Яна сфармавала мне, дзякуючы яшчэ вось, любі сваё. Любі сваё, свае карані. І я разумею, што... А потым, калі я зразумеў, што ў нас, конечно, шмат было і паланізацыі, і так далей, і вось гэтая польская закалка, яна праз тое, што я open-minded, прабачце, што тут я праклёны на іншых мовах. Ты разумееш, што ўсё не так вузка, і наогул гэта вузка мысліць нацыянальнасцямі. Трэба мысліць шырэй, трэба мысліць больш. Што ты думаеш пра карту паляка?
Ну, что я могу Это думать не про шире, это карту? вот тут, вот Ну, она. карта поляка, ну хай будзе карта поляка. Я б зрабіў карту беларуса на месцы беларускіх уладаў. Я думаю, што нейкая колькасць бы беларусаў у Польшы бы з задавальненнем я зрабіла. Ну, як ты ставішся да таго, што беларусы масава робяць гэтай карты проста каб умоўна вазіць танную паперу з Польшчы? Стаўлюся, бедныя людзі, но людзі стараюцца, круцяцца. Як я магу іх асуджаць? Я нікога ніколі не буду асуджаць. І маё стаўленне, каб людзі былі нармальнымі людзьмі. Ну, а то, што адбываецца, калі чалавек хоча так, ну, гэта яго права. Рабіце, што хочаце. Я у якім разе не магу асуджаць польскасць, якая там ёсць на Гарадзеншчыне. Справа якая? Проста наши земли, там, близкие до польской мяжы, настолько, есть духовный стрыжень. Люди вельмі близкие до Бога у ўспрыманні хрысціянскага свету, асабліва ў каталіцкай традыцыі. І для іх тады, калі вось у 40, пасля 45-го году, яшчэ 39, але гэта не так там доўга, калі прыйшлі савецкія ўлады, гэта была страшэнная рэч. Яны ніяк не былі гатовыя прыняць савецкую ўладу. І адзінай лінай, як так сказаць, паланізм, прабачце, гэта вось канатам выратавання была польская культура. Яны каб толькі я не маю нічога супольнага з бальшавізмам, БССР, на жаль, савецкая краіна, все, яны татальна. У маёй бабулі па сённяшні дзень гадзіннік ідзе, і ёсць вёскі там, дзе гадзіннікі па польскім часе ідуць. Гэта прынцыповая апазіцыя да савецкасці. Не ўспрыманне бальшавізму, атэізму. Таму што мае продкі шлі з Богам у сэрцы, і калі прыйшлі, сказалі, не, ты не будзеш больш верыць. Не, яны гэтага не прынялі. Нават гісторыя з Сапоцкіна, наколькі мне вядома, я быў хрышчаны ў касцёле, Сапоцкіна мястэчка на поўнач ад горадні, блізка да літувіцкай і польскай мяжы. Там вельмі такія пропольскія, такія дзіўныя штукі адбываюцца. Але я гляджу глыбей, таму што гэтыя людзі, яны проста асобіліся ад бальшавізму. І яны знайшлі ў Польшчы выратаванне, калі б да іх прыйшла беларуская нацыянальная ідэнтычнасць, калі б у іх быў беларускамоўны святар, які б са сцягам бы. Яны бы, а так, яны, вось Польша. Яна іх толькі, каб не быць бальшавікамі. Усё трэба пачынаць з уласнага прыкладу. Часам гэтыя крыкі, яны толькі адштурхоўваюць. А ты проста рабі ціхенька сваю справу. Прыйдзі ў банкі, папрасі там рахунак па-беларуску, тое. Я веру, што вось такая стратэгія любові. Окей, мне там, канешне, часам трэба засведчыць, я разумею. Но я выбіраю стратэгію такую. Я проста жыву духоўнымі каштоўнасцямі. І з нацыянальнай ідэнтычнасцю я лічу, што беларускамоўным людзям не трэба шмат казаць пра беларускую мову, а трэба проста жыць па-беларуску. Беларускамоўны фізік мусіць быць фізікам па-беларуску і не крычаць пра гэта, што я беларускамоўны фізік. І калі гэта іх здымаюць, так нейкая малпа. Што вось ён, давайте мы на яго паглядзім. Всё будзе добра. Калі ты зразумеў, што да цябе прыйшла папулярнасць? Што такое папулярнасць? Паверце, гэта вельмі адносная штука. Калі ты, у цябе быў момант, што ты зразумеў, што я вядомы, мяне пазнаюць на вуліцах, мне пішуць, неважна ці мэтай. Калі гэта здарылася? Свой час. Першай такой вспышкай быў X-Factor, конечно. X-Factor. 15-й год, здаецца, так. Калі там, атрымаў гэта першае, колькі там 500 паведамленняў за некалькі дзён, там людзі... Сталі пісаць. А што пісалі? О, привет, ты класны. Нічого. Людзі часта, яны ж хочуць... Разумееце, зноў ж такі, шмат хто з людзей марыў бы там засвяціцца, пайсці, заспяваць, но яны баяцца. У цябе была зорная хвароба? Мне была міні-зорная хвароба, калі мне было год, можа, 18-19, калі там... Я думаў, што я там найлепшы ў горадні і так далей. Былі такія, канешне, дзіцячыя, такія маладыя, но вельмі хутка цябе... Што стала тым? Вельмі хутка цябе, таму што ты сустракаеш потым, калі я потым пачаў з менскімі чувакамі граць, я з малых гадоў, малых з 18, пачаў граць з крутымі музыкамі. Я зразумеў, што вау, я такі недасведчаны. І я натхніўся.
шмат хто, калі бачыць больш таленавітага ці больш досведчанага музыку, яны, ой, все, яны такі крутыя. А мяне гэта все натхняла. Калі я гляджу на Стінга, калі я гляджу на сусветных, я захапляюся. Гэта мяне не дае мне спаць, не дае мне, я кажу, я мушу таксама людзям даць любоў, бо мне шмат энергетыкі. It is the cost to find the answers. The sacred geometry of chance. The hidden law. Problem unlocked. The numbers lead to dance. Наприклад, коли ти став часткою ЛСП, і журналісти стали просити інтерв'ю, тому що Петя Клюєв, ЛСП там гастролює мільйонні аудиторії і так далі. Ти став просити гроші за інтерв'ю. Ці гэта не зорна хвороба? Да не зорна, просто што была нейкая там такая увага. Ну, просто гэта такая здаровая штука, каб адсеяць. Це просто фільтр був твій. Ну, в нейкім сэнсе, час каштуе грошы. Так, ну гэта нормально. Це був Петя Клюєв, який займався своєю музикою, так? І він і зараз займається. Ну, тоді не було ЛСП. Писав мелодичні білоруські пригожі пісні, виступав сольно. Після прийшов ЛСП. І коли там аудиторія була, але була не така масова, да, то ЛСП – це вже мільйонні аудиторії, велизарні зали, арени, любов публіки, познавальність, відомість. От нібито прийшла слава і гроші, да, але ці гэта то, про що ти марив? Перш за ўсё, я мару пра тое, каб у мяне шмат энергіі і любові, і яе максімальна аддаваць людзям. Музыка – гэта інструмент. Я мог быць цесляром, можа, рабіў бы там мэблю, я зрабіў там 5 шафаў, я людзям іх даю, прадаю, за гэта атрымаю грошы, каб укарміць сваю сям'ю. У мяне падобная сітуацыя. У мяне ёсць энергетыка, я праз розную я мару запісаць і класічны альбом класічнай музыкі. І зараз у мяне ёсць тэхна-праект Love Machine, машина любві. Mind, heart, dick control. Это вузко мыслить одними рамками. Прикольно попить просека, прикольно попить часом коньячку, прикольно попить часом просто горбатку, каву ці просто воду. Мы ж п'ем розныя вадкасці. Ты п'еш, так ты піў толькі вино. Чаму ты п'еш вось зараз піва? Ты ж таки піў гарбату, чаму ты каву п'еш? Ты ж гарбату п'еш. Нельга думаць вузкімі рамкамі. Можна думаць шырока, і таму і там, і з пацанамі, з Олегам. Это супраца такая шчырая, братэрская. Это энергетыка, якая выходзіць просто у атлантычных маштабах. Петя, расскажи про российскую глубинку. Вы з ЛСП шмат ездите по России. Мне цікаво просто твоє ураження від Росії. Ось ти вже поїздивши, що ти зрозумів для себе про Росію нового? Ну, такая разнастайная краіна. Цудам, як яна трымаецца, не ведаю. Містыка нейкая. Ну, калі ты леціш з Москвы до Владивостоку, ты разумееш, што это тое самае, што до Нью-Йорку. Памеры, канешне, ўражваюць. Ну, але людзі ёсць добрыя, паўсюль людзі ёсць добрыя, ёсць дрэнныя. Ну, что для тебя самым открытием стало? Открытием? Нічога. Асабліва. Нічога. Про что думают люди у невеликих российских городах? Они живут своими проблемами. Задача перажить, выжить, заробить, прокормить семью. Просто менш магчымасцяў, так, там, калі гэта сям'я там у Швецыі, у іх больш магчымасцяў, там это все больш на такім побытовым узроўні. Что за аудитория приходит на концерт? Кто гэтыя люди? На ЛСП 15, 20 з нечым год. Моладзь. Моладзь, якая шукае. Як ты думаешь, чаму яны слухаюць ЛСП? Не ведаю, гэта ўжо... Ну, Олег просто вельмі моцны музыка, вельмі ён умее просто заспяваць, напісаць пра тое, што адбываецца навокал, і гэта праўда, і гэта так. Мастак мусіць маляваць пра тое, што адбываецца навокал. Калі адбываюцца бітвы, ён малюе у тым ліку бітвы. Прыкольна маляваць кветачкі падчас вайны. Таксама у гэтым ёсць нешта там, ці незабудкі. Незабудка, твой любимый цветок, воздушный поцелуй станет самым горьким. Ты любишь говорить, что я тебя не люблю.
что любить могут одни девчонки. Але перш за ўсё праўда і шчырасць такая і суперпаэтычная здольнасць. Олег геніальны паэт. Ну, трэба сказаць, што тады трэба думаць, што моладзь думае ў асноўным пра там стасункі, секс, алкаголь, прастытутак. Не, проституток не. Такого в песнях нема. Орел и решка. Нечто вы не тое слухали. Тут мои парни, они хотят есть, они хотят шлюху, у меня это есть, а значит у них тоже есть. И это мой кодекс чести, и я беру двух, хотя мог бы жертв. А што, вы думаеце, пра гэта не думалі? Не, у мяне няма ілюзій, што моладзь думае пра духоўнасць. У тым ліку і пра духоўнасць. У іх пошукі, яны шукаюць. Я вызову модель, шатенок и брюнетку. Как мы их поделим? Подбрось монетку. Усе праблемы пачынаюцца з гэтага пакою. Не забываем, дзе мы. Праз тое, што яны не атрымалі патрэбную колькасць увагі і любоўі ў сваіх дзіцячых пакоях, тому што бацькі працавалі, ці разведзеныя, ці нехта п'е. Чым Беларусь адрозніваецца ад Расіі? Мы абсалютна еўрапейская краіна. У кожным горадзе стаяць ратушы, Ратхаус, Магдыбургскае права. У Туле гэтага ніколі не было і ў іншых гарадах. Таму мы абсалютна Еўропа. Гэта нават не абмяркоўваецца. Самае цікавае нават, што там у гатэлях некаторых у Расіі бярэ пашпарт. Гэта, здаецца, было ў Сачах, я не памятаю дзе. Маладая дзяўчынка. А дзе ваша віза? Для моладзі, якая до 25 год, 24, Беларусь. Гэта Фінляндыя, Беларусь, Грэцыя. Яны не ведаюць нават, што нам не трэба віза. Яны не ведаюць пра нашу, там, што па-расійску большасць людзей размаўляе. Для іх это, яны не ведаюць пра гэта, ім это па барабану. Для іх абсалютна Беларусь гэта абсалютна іншая краіна, якая замежная еўрапейская краіна. Калі некага там у госці запрашаю, а так візу надо делать, вот так. Ніякіх амперскіх амбіцыяў. Гэта натхняе. Гэта паўсюль так? Большасць там далей вось за Брянскам, там дзе вось уже для іх Беларусь гэта нейкі міфічны край заходні. Гэта праўда, што ты хацеў спець з Лепсам? Напэўна, можа там калі нешта так, такое можа. Зараз пра гэта не думаю. Остается лишь тонкая нам нить, как по-русски уже не упомнить, а по-английски стало быть. А калі гэта было? Чым цябе ён навогуле? Нормальны, энергетычны, харызматычны чалавек, нармальны такі. Мне падабаюцца прабіўныя. І натхняе тое, што чалавек у 40, там, пасля 40 гадоў, не толькі ён, Луі де Фінес, напрыклад, таксама. Чалавек, які зрабіў кар'еру пасля 50. Гэта натхненне, тое, што чалавек ніколі і не позна яму стаць некім. Ён можа змяніцца, быць лепшым, развівацца ў любым узросце. Нельга ставіць крыж на чалавеку. Яму можа быць 42, 50, 35, ён можа змяніцца і пайсці і знайсці сябе, і рэалізаваць сябе ў любым узросце. І проста ён адзін з прыкладаў, які Луі де Фінес і Лепс, напрыклад, што людзі ў узросце могуць дасягнуць таго, што хочуць. Для цябе мае значэнне, што яго лічаць голасам Пуціна, што ён выступае ў Крыме? Вы бачыце, гэта... Я ж гляджу глыбей на гэта ўсё. Чаму так? Дзе ён нарадзіўся? Сочі, якая краіна? Якой культуры ён быў выхаваны. І яны там кажуць, што ён там па-беларуску, он не па-руску, он ж нацыяналіст. Вы разумееце, все мы мыслім катэгорыямі нашых вузкіх успрыняццёў. Ён жыве ў тым сусвеце, гэта яго сусвет. Калі ласка, хай там спявае. Ты гэта прымаеш, табе нармальна, табе ок. Ты гатовы з ім на брудершафт. Ян Павел II, папа рымскі, лётаў да Піначета, да чалавека, які адрубаў людзям пальцы. Так атрымоўваецца, што часам трэба ісці на канект з рознымі людзьмі і несці, зноў ж такі, тую ж самую любоў. І так у свеце вельмі шмат агрэсіі. Калі я не хачу быць бичом і працягам гэтай калесніцы, калі зло і злыя моманты падыходзяць да Петра Клюева, яны спыняюцца. Яны спыняюцца, і толькі ў адказ любоў і татальны ігнаранс негатыву. Ты мог бы выступіць у Крыме? У Крыме? Не, у Крыме не буду выступаць. Навошта? Любоў. Тут супярэчнасць, разумееш, Пеця? Дзе мяжа? Не, няма супярэчнасці, абсалютна. Любоў да Крыма ёсць, да людзей, там, калі ласка, я всіх іх люблю, але, калі там тэрыторыі, калі яны неяк там забіраюцца, это не вельмі добра. І там
я не буду в такие места ездить. Калі ти бачиш ватніка, ти спробуєш його? А что вы сказали? Калі ти бачиш умовного ватніка? А что это такое? Ну, росіянин, да, які Так, топять за не, Росію. я такие категории не люблю такие слова. Часом некоторый ватник может быть больше на шмат духовным человеком, тем... Вось, мені цікаво, як ти реагуєш, коли розумієш у комунікації, що Ну, я разумею, ваші что погляди... он такі, тому що він глядить своє телебачення, він вірить своїм СМІ, він лічить мене націоналістом, ці там ватником, ці Ну, так, ну просто що Я це як вилазить мастак потім. гляжу на світ так. Я розумію, що то і то, і то, і то, і то, і то. А є речі ще глибейші, ширейші, можна ще глибей. Ти спробуєш розмовляти і... Я не обмірковую моменти, які роз'єдновують, а моменти, які об'єдновують. Все. Кропка. І так хопить. Я ніколи не буду рупором роз'єднання. Я буду рупором домови, рупором того, що об'єдновує, тому що створяє. Негативу на світі і так вельми шмат. Що ти думаєш про інтеграцію Яку з інтеграцію? Росії? Ну, я як музика, так, звісно, у мене там є некоторі свої політичні погляди. Не впевнений, чи є сенс їх озвучувати, але ну, незалежна держава, вже процес не вернуть. Тому інтеграція – це така просто некая... Такие некие там обіцянки, такие, ну, поцелунки некие их там. Ти не віриш у це? Не, конечно. Некие там их політичні стосунки адміністраційні можуть бути, але войска, гроші, межі, ми ж розлічуємося за білоруські рублі. Емісійний центр буде тільки у нас тут свой. І тому якби ніхто ніколи не пойде на страту незалежності. Це саме коштовне. Ось тут, якби, кажеться, любов, де межі. Межі тут, що ось ось моя квартира, і я її оховую. І сусід не прийде до мене і не скаже, це моя квартира. Тут, пробачте, я почну її обороняти. Тому ось і тут на гэтым той самий з Кримом і так далі, це питання. Коли ніхто у некого нечто забирає, ну потім недобрим це все скончиться. Країну, коли що, ти готова обороняти? Ну, кожен своєю справою. Я готовий раз духовне, любовне, музичне речі робити все для цього. Кольки ти тепер п'єш? П'ю? Да, раніше були такі п'янки-гулянки. Ну, послухайте, Я про алкоголь, не про тую воду. Коли у вас є якісь питання на контом, що поглядите на цього молодого чоловіка, мені здається, нормально виглядає. Я видатно виглядаєш, Петя. Тому... Ну, кольки ти п'єш зараз? Рідко зараз, рідко вриваюся. Уже все сошло, так? Я не бачу в гэтым ніякага развіцця. Рок-н-рол, калі быў, он быў таксама, каб пазнаць, это духоўныя пошукі ўсё. Гэта пошукі, і ты шукаеш. Все. Розкажи про свій коронний номер ось з цим випіванням залпом. Сфоткай меня с этим человеком, сфоткай нас просто с Петром Клюевым. Это батьку моему дякую за генетику. Нема, ну, у меня и дедушка, бабуля, не тата. Тата не п'є по сьогоднішній день. Зовсім. Нема алкогольних генов. І мені алкоголь не так забиває. Я просто можу часом побалуватися. Там, люди, знову ж таки, це клоунада. Мені, ну, глядите, ну, нехто вміє там робити, там, нечто. І все, вау, а для кого це такий, ну, пустячок? Язик трубочкою звернусь. Ну і все, це така, мені навіть цікаво, я коли це так роблю, часом я гляджу на людей навколо, ну, вау, думаю, як мало вам треба. Мене це трошки навіть обурає, що питання ось духовне, там питання прихожих співів, гармонії, а залп, залп, ось працює інстинктивна штука на Як Homo ти перший sapiens. раз зрозумів, що ти ввогуле можеш це зробити? Коли ти це зробив перший раз? Молодость. Молодость. Це була спречка? Я почав споживати алкоголь уже у дорослому зрості. А коли ти перший раз Ну, покуштував? після, Як ну, це вже було? повногоддя вже. Серйозно? Перший раз? У 15 год я стояв міністрантом у костьолі, і абсолютно ніяких думків навіть не було про ніякі дренні речі. І це вельми добре. Я вельми вдячний і духовності, і костьолу, і вихованню мами.
Потым ты маеш закалку гэтую. Калі ты трапляеш у той свет, ты з яго выкарабкиваешься. Калі не было б гэтай закалкі, то там можна было б застацца і загінуць. З гэтымі 6-8. Які у тебе був самий трешовий концерт у житті? Быў трэшовы з маіх асабістых, Розкажи. напэўна, дарэчы, у маладзечні. У меня Я был концерт молодечна. у нейкім клубе, там быў вось такі начны клуб. І просто ўласнік клуба прыйшоў да канцэрта, выставіў 4 бутэлькі гарэлкі. І там набіўся клуб, я там граў свае песні і каверы. Гэта быў год, можа, 15-й. Скончылася тым, што я ляжаў на сцэне, спяваў лёжачы. Там людзі, слэм, там некае што-то крэслы, там міліцыя. Ну, карацей, быў рок-н-рол быў такі нормальны, моцны. А з апошняга з хлопцамі у нас быў такі трэшовы канцэрт у Зеленаградзе. Що там було? Ну, нормально было. Ну що? Прикольно было. Так. Ну, я вельмі так там быў на такім стане такім. Вось, ну. А я ж заўсёды стараюся прапагандаваць любоў, вернасць, дабро і гэтак далей. Там нехта пачаў скандаваць нешта такое там дрэннае, нешта, ну, ведаеце, у моладзі там гэтай Вигукується хайпавай. зала менавіта, да, на Так, сцену? яны все гэта, а я такі, я без мікрафона. Нет! Вернасць! Вернасць! І весь натоўп тысячны вернасць, вернасць. Мне падабаецца, што я і рабіў гэтыя злыя там заклікі, там нешта спажываць, і верны, все верны. Ну, тобі нават ёсць. Відос называецца «Вернасць Петра Клюева». Там, кажется, я прыгаў на топ, стейдж-дайвінгам займаўся там, ну, так. Это быў апошні канцэрт у нейкім туры, і я там нормально заплыў, там ягермайстер ліўся ракой. Слухай, про вернасць я павінна гэта спытаць. Это тому, што это было ў інтэрв'ю Олега з Дудзём. І таксама там вылез Петя Клюеў, і акурат з тым, што Петя Клюеў сапраўды у нас там, типу, прыходзяць, пачынаецца раніца і ў ложку, там 3 жанчыны. Гэта такія, ведаеце, гэта байкі, гэта легенды. Не, вось, ведаеце, я на гэта пытанне не магу наўпрост адказаць. Даже я так неизящно и похабно про девушек не Не, говорю. бро, такого. там это 4 из 10, он на работал, он может гораздо лучше. Я как-то просыпаюсь, у меня сосут. Я как-то просыпаюсь после вписки, а у меня продолжает сосать. Я просыпаюсь, 3 модели. О, я просыпаюсь, а тут вокалистка главной поп-группы Беларуси. И опять сосет. Я когда это слышал, думаю, дружище. Легенды, яны легенды, хай легендамі застаюцца, і людзі хай думаюць самі, правда гэта ці не. Я скажу одно, што распыл не самая добрая рэч. І толькі калі ты яго пазнаеш, ты гэта зразумееш. Значит, было все ж таки. Ну, я не могу на гэта адказаць вам. У 17-м ты казаў, што зарабляеш $2500, і гэтага мала. Колькі ты цяпер зарабляеш? Ой, бывало рознае. Ну, не кожны месяц, так, там тады было. Бывало такое. Не скажу зараз колькі. Больш? Нават, залежыць. Часам па-рознаму. Колькі табе плацілі найбольш за, напрыклад, выкананне адной песні, там, па замове? Свой час, ну, рознае бывало. Рознае бывало. Ну, бывалі, напрыклад, я памятаю, у нейкім 13-м годзе гэта было. У меня была такая супер вечарына ў беларускай пушы. Там нейкія там з Forbes людзі мяне замовілі. Каб, дарэчы, па-беларуску я праспяваў. Прозвішча нават не буду называць. Ну, там недзе, можа, 5000 зарабіў за Вечер? одну ноч. Так. Вау. Ноч. Бачыце, як яно гучыць. Вось. Ну, бывало рознае. Да, не важна. Я спяваў бесплатна. За $10, за 30, за розныя грошы. Да, не ў грашах справа. Што ты думаеш пра выступы на карпаратывах? Да, ведаеце, музыкі – гэта слугі народа. У сярэднявеччы наша прафесія была не дужа шляхетнай. Блазны, скамарохі, шуты, і іх высмейвалі людзі. А потым так сталася, што людзям былі патрэбны героі, змяніліся прыярытэты, і вы думаецеся толькі стадыён людзей, і выходзіць адзін чалавек там, і просто суперзвезда. Суперзвезда. Ну, гэта трошкі так дзіўна. Не знаходзіце гэта так, і ўсе гэтыя 1000 людзей здымаюць яго на тэлефон, а ён такі самы чалавек, як і тыя, усе іншыя. Сёння каштоўнасць ЛСП. Любовь, сім'я, потомство. Ну, я б не сказала. Ну, шчыра, я слухала ЛСП. У маім серцы дырка. Ну, так яна залатана.
Яна можа быць залатана. Вы так бы не сказалі. А галоўнае, што мы пра гэта думаем. Галоўнае, што пра гэта думае Олег, перш за ўсё. Ну, гэта яго праект, якім я яму дапамагаю. І не магу нават на большасць пытанняў вам адказаць, таму што гэта ў нас калектыўная праца і вось. А як ты думаеш, як можна змяніць сітуацыю, што ў нас беларускія музыкі пачынаюць быць запатрабаванымі пасля таго, як яны сталі папулярнымі Ну, а ў як Расіі? па-іншаму? Рынак не дазваляе. Ты прыязджаеш, вось ты гурт, тэарэтычна паспяховы, і ты праехаў горадню, Берасці, Магілёў, Віцебск, Гомель. Окей, Баранавіч яшчэ, Бабруйск, там Барысаў. Но ўжо Шчучин і іншыя гарады, все. Ну, як бы у цябе 8 канцэртаў у год. Ну, як за гэта праіснаваць? Пракарміць гурт, пракарміць сем'і, калі гэта прафесійная дзейнасць. Прыходзіцца выходзіць за межы рынка Беларусі. Моўная сітуацыя. Калі б у нас тэлевізія, тэлебачанне было б цалкам беларускае, не арыентаванае на, калі б там не паказвалі, ну, я пры ўсёй павазе да ўсіх людзей, там, ну, расійскіх артыстаў, а толькі быў бы рынак, жыў бы, як, напрыклад, ва Ўкраіне, напрыклад, в Эстоніі, в Літуве. Літувійскія, літувамоўныя артысты, яны гастралююць па ўсёй Літве цэлы год, а там потым у Вільні стадыён. Бо высокі адсотак людзей ходзіць на канцэрт. У мястэчку з 5000 насельніцтва на канцэрт прыйдзе 800 чалавек. Но яшчэ ты квіток не зробіш дарагі у нас у Беларусі. Больш там за 10-15 рублёў людзям будзе цяжка. І таму гэта выпыхвае цябе на замежы. І яшчэ іншае. Няма прарокаў у сваёй айчыне. Людзі вельмі не любяць сваё праз комплексы, неўпэўненасці ў сабе. Я вельмі люблю людзей і маю любоў, павагу да сябе, таму мне з гэтым праблемаў асабіста няма. А ў большасці людзі не ўпэўненыя ў сабе, о, мы беларусы, все. Нешта беларускае, да все нормально, трэба любіць, паважаць сваё і, ну, і мець вось зараз сітуацыя добрая, ёсць шмат файных хлопцаў, якія, ну, Нізкіс, там, Макуты, беларускія гурты, якія растуць, якія развіваюцца. Зараз у Нізкіс будзе Фалькон-арэна, я радуюся, што нашы беларускія артысты збіраюць Фалькон-арэну. Я вельмі, гэта крута, гэта радасна. У перспектыве, канешне, калі ў нас будзе тэлевізія цалкам беларуская, без арыентаванасці на ўсход, я веру тады, што і гэтыя людзі старэйшыя, і можна будзе, напрыклад, мець 30 канцэртаў у год у Беларусі і ў гарадах там 15, 20, 50, 40 тысяч збіраць там 600-500 чалавек. Ну, бо гэтыя людзі пойдуць на гурт Джиоморс, таму што яны не бачаць, а так яны пойдуць на Ігоря Нікалаева, таму што гэта ж, ну, старая, ну, у іх там працуе мозг, што ўспрымае інфармацыю, якая з дзяцінства, а з дзяцінства гэта савецкія часы для старэйшых людзей. А калі яны будуць чуць па тэлевізіі сваё, яны пойдуць на сваё, у іх не будзе выбараў. Слухай, это нават трошку пра іншае, да? Я пра сітуацыю, што калі б было, напрыклад, Корж стаў суперпапулярным у Беларусі, суперпапулярным, і пасля яго пачынаюць запрашаць. А ў нас, звычайна, ты стаў суперпапулярным у Расіі, і цябе пачынаюць запрашаць у Мінску. Хто не любяць сябе, не любяць сваіх, гэта праблема. Як гэта вырашыць можна? Вось з гэтага пакою ўсё пачынаецца. Вяртаемся сюды. Трошкі сфальшыў на канцы, прабачце. І часам, калі там цяжка, ну, ты падыходзіш, бярэш каву, сядаеш і пачынаеш граць. Ты дазваляеш камусь яшчэ граць? Да, канешне. Грайце ўсе, хто хоча. Таму што, зноў ж такі, без эгоістычных гэтых там некаторыя, ой, не кранай. Наадварот, трэба, каб піяніна жыла, часамі, каб там дачка паляпала, да, з задавальненнем. Ляпайце, рабіце. Таму што жыццё гэта, зноў ж такі, гэта спробы. Вельмі файны алегорый. Можна проста ты, соцыум нам вось кажа, што вось там, вось, грайце так. А нехта там выдзяляецца адразу. І яму адразу, а што там, а ты па-іншаму, так? Чаму ты вне сістэмы? Ты што, выдзяляешся там ці што? Ну так, я хачу паспрабаваць. І некаторы, так ты ж вось быў. А чаму ты зараз там? Ну так, я захацеў паспрабаваць. Это маё права.